паціхоньку я працягваю записваць відэа пра няпростыя сітуацыі в ангельскай граматыцы, в ангельскай мове ў цэлым. І сёння я хацела пагаварыць пра такі выпадак досыць часты, калі чалавек хоча выказаць захапленне, і в ідэале мусіў бы выказваць гэта пры дапамозе наступнай фразы «Such a wonderful day» – такі прыўкрасны дзень. Але, на жаль, досыць часта людзі у Беларусі замяняюць слова «such» у такіх выразах на «so» і робяць вялікую памылку. Так рабіць не трэба. І я разумею, чаму хочацца замяніць «such» на «so», бо і «such» і «so» перакладаюцца як «такая», «такі», «такое», «такія». Але гэта не значыць, што яны взаемазамяняльныя. І ў «such», і ў «so» ёсць свая строгая пазіцыя, сваё месца, дзе толькі яны і могуць быць ужытыя. І насамрэч базавае правіла абсалютна простае. Мы ўжываем «such» у выразах вось такой эмацыйна прыўзнятых выразах захаплення альбо нейкай інтэнсіўнай эмоцыі, калі характарыстыка з гэтым словам «such» ідзе перад назоўнікам. Напрыклад, такі цудоўны дзень, дзень назоўнік, і вось перад ім ідзе гэта такі цудоўны, характарыстыка. Such a wonderful day. Альбо такая прыгожая дзяўчына. Such a beautiful girl. Такі прыгожы мужчына. Such a beautiful boy. Хлопец. Альбо такі смачны торт. Such a tasty cake. Калі ж у нас пазіцыі мяняюцца ў гэтым сказе, назоўнік ідзе на першае месца, гэты дзень, а характарыстыка ідзе за ім, такі прыўкрасны, тады і «such» мяняем на «so». This day is so wonderful. This girl is so beautiful. This boy is so beautiful. This cake is so tasty. І ўсё. В гэтым усё правіла. Such a beautiful day. The day is so beautiful. Здаецца, вельмі проста. Это все разумеюць, не ўсе запамінаюць. Нават часта людзі прызнаюцца, што яны гавораць неправільна, але падчас таго, як яны гэта вымаўляюць, яны ўжо згадваюць гэты сіні падручнік Мерфі, дзе было гэтае правіла напісанае на пазіцыю на староначцы. І вось мала зразумець, што ты накасячыла вось зараз, неправільна вымавіла. Трэба абавязкова спыніцца, вярнуцца, яшчэ раз прамовіць гэты сказ правільна, каб фармаваць гэту звычку. Так раяць псіхолагі. Мне здаецца, гэта вельмі правільна. Гэта не толькі в мове, гэта нават в жыцці. Мала ўсвядоміць памылку, трэба пражыць, прарабіць, зрабіць нешта яшчэ раз і ўжо правільна. Метафізіка. Але яшчэ адзін маленькі нюанс важны з гэтым правілам «so» and «such». Вось мы казалі з вами «such a wonderful day», «such a beautiful girl». І часта людзі настолькі моцна спрабуюць запомніць, прызвычаіцца да гэтай фразы, што «such a» становіцца проста вось такой узорам, праз які яны фармуюць усе іншыя выразы захаплення. А гэта неправільна, таму што абумоўлена у нас канкрэтна адзіночным лікам назоўніка. Калі у нас будзе іншы кантэкст, іншы сказ, і назоўнік будзе не в адзіночным ліку, не адзін дзень, а дні, якія цудоўныя дні, нам ужо не трэба будзе і трэба будзе выкідаць. Таму трэба навучыць сябе прамаўляць легальна фразы без Such beautiful days, such wonderful people, such delicious cakes. Не павінна быць і гэта нармальна, і гэта правільна. Мы вымаўляем гэтую фразу, чаканнем яе, не вставляючы гэтае Оно не павінна аўтаматычна з'явіцца. Кажам such і думаем, які назоўнік, ці трэба перад ім ці не трэба. А вось яшчэ як бывае? Бывае так, што яшчэ горш, не множны лік назоўніка, а ўвогуле непадлічальны назоўнік стаіць. І гэта чамусьці разгубляе многіх. Вось хочам сказаць, што надвор'е цудоўнае. Якое цудоўнае надвор'е? Надвор'е непадлічальнае слова, яго ўвогуле нельга палічыць, ніколі з не ідзе, таму нам трэба сур'ёзна сказаць such great weather. Такія крутыя навіны, such brilliant news. Ну і забава, по-беларуску мы не скажем, і забава, мы скажем, як смешна, а па-ангельску гэта будзе such fun. І трэба напэўна шмат разоў папрамаўляць, каб проста аж шчочкі там все цягнуцца ў нашым апараце, прызвычаіліся да гэтай фразы і не спрабавалі, не імкнуліся туды уклініць гэтае Such fun, such great weather, such news. Быццам бы ўсё.
Жадаю вам заставацца здаровымі і размаўляць на прыгожай мове, ці дакладней на прыгожых мовах.